Вітаем вас, паважаныя гледачы тэлеканала «Беларусь-3». Рады вас вітаць на фальклорным шоу «Хата на хату». Мы збіраемся кожны тыдзень, каб пазнаёміцца з самымі таленавітымі сем'ямі Беларусі, каб зразумець, чым яны жывуць, і каб паслухаць беларускія народныя песні і, вядома, праспяваць іх разам з нашымі ўдзельнікамі. Кацярына, нагадваю, што першы этап ужо скончыўся. Так, нашыя калегі Іван Крук і Ларыса Мятлеўская ўжо пазнаёміліся з 10 самымі таленавітымі сем'ямі, а зараз перадалі нам пачэсную эстафету расказваць пра іх лёс далей. Мяне завуць Іван. А я Кацярына. І мы пачынаем. Мы делаем бала, мы говорим бала, мы делаем бала, мы говорим бала. Против милого стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Правда, люди, правда, господыня гарна, правда, люди, правда, я, господыня гарная, правда, люди, правда, я, господыня гарная. А в селе коровы там пасутся, а в селе там курочки несутся, а в селе кабанчик в кожной хате, а в селе там девки все лихачат. Родня моя, родня, любовь моя и сила, даешь надею мне, и вырастают крылы. Родня моя, родня, тобой я гонорюся, живи моя родня, у любой Беларуси. Ой, не крутися, на вусно притулися, ой, я твоя Маруся, нема такой другой. Ой, кто гуляет, той весело спявает, той счастья не боится, и ножки золотой. Я ж думала, что дом зелененький, я ж думала, что дом зелененький, аж настает хлопец молоденький, аж настает хлопец молоденький. Вёсачка моя, моя чараўніца, ты моя любовь, моя балаўніца, вёсачка моя, ты моя сторонка, песня про цябе льется звонко. Я мёрз, поцелуй мяне, хорошенечко, а ты играй, играй, играй Семеновну, а кому скучную, а нам веселую. Тече вода ў ярок, тече вода ў ярок, водочку занесло. Водочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Куры мои, куры, куры щебетуры, не довольны человека по моей натуре, не довольны человека по моей натуре. Члены журы праекта уважліва адгледзяць усіх удзельнікаў, паслухаюць іх песні, гісторыі і вырашаць, хто з іх пройдзе далей у наступны этап нашага фальклорнага шоу. Это потрясающие, гостеприимные, хлебосольные хозяева. Какие молодцы, я просто дивлюся. Очень хорошее впечатление. Вообще вы мне очень понравились. На таких тримається тая беларускасць, якая ёсць у нас. Толькі 8 сямей будуць змагацца за галоўны прыз. Таму што шоу «Хата на хату» гэта перш за ўсё конкурс. Паважаныя тэлегледачы, мне здаецца, надышоў час пазнаёміць вас з нашымі кампетэнтнымі, таленавітымі і вельмі паважанымі членамі журы, якія будуць высвятляць лёс нашых удзельнікаў. Давайте паслухаем, што скажа Анатоль Иванович Ярмоленко. Анатоль Ярмоленко, народны артыст Беларусі, стваральнік і нязменны мастацкі кіраўнік заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь «Сябры», спявак з самабытным і унікальным голасам, вытанчаным густам і чалавечай прывабнасцю. Яго песні суправаджаюць нас па жыцці. Алеся, Печкі-лавачкі, У крыніцы, Белавежская пушча, Беларусія, Полька беларуская і многія іншыя. Іх спяваюць на канцэртах блізкага і далёкага замежжа. Многія сталі народнымі застольнымі песнямі, якія спяваюць сем'і, збіраючыся разам. Ой, гу, ясна, ой, гу, красна, людське матеретку, красна, моя маціне ткала, под мучки таскала. 120 гадоў ёй яшчэ пражыць. На ёй трымаецца эта сям'я. Сям'я Клімовіч з вёскі Сямурацы Жыткавіцкага раёна Гомельскай вобласці ўразіла не толькі зычнымі і надзвычай прыгожымі галасамі, але і цікавымі сямейнымі гісторыямі. Я сколько себе памятаю, столько мы и спеваем. Куры мои, куры, куры щебетуры, не довольны человека по моей натуре. Пяць пакаленняў адной сям'і сядзелі за шыкоўным сталом і спявалі. Я же молода журилася, я же молода журилася. Эмоцыі перапоўнююць, таму што такія людзі, на такіх трымаецца тая беларускасць, якая ёсць у нас. Гляджу, уся сям'я, і яе дачка, і яе ўнукі, і ўнучка самая маленькая спявае выдатна. Чырвоная калінонька, да чырвоная калінонька, да на яры море схілілась, да на яры море схілілася, да на яры море схілілася, я же молода журилась, я же молода журилася, я же молода журилася, що її отроду обілась, що її отроду отродини, що її отроду отродини, труди ножиці на чуже, труди ножиці, трудно биці, труди ножиці, трудно биці, що женою говорить, бо є чужина не родина, бо є чужина не родина, каже, де словце осаде. Чужі люди, як татари, чужі люди, як татари, каже, де словце осміять. Перш-наперш это талент, это нейкая генетика, потому что перадалося ад сям'і да сям'і. Это тое, што яны збіраюцца вечарамі і спяваюць разам. Это самая лепшая школа. Вас вітаєм, шчыра вас вітаєм, що Сям'я Бачынскіх з пасёлка Юбілейны Ваўкавыскага раёна Гродзенскай вобласці здзівіла нашых вядучых шчырасцю і адкрытасцю і асоба трапяткім стаўленнем да бацькоўскіх скарбаў. Вы трымаеце іх у сваіх руках, гэта як, эстафета пераемнасці такая, да? Это чисто трымаюся за бацькавыя рукі. Матчына хатка, дзедавы гармонікі, пашана да продкаў і цудоўныя песні. Усё гэта сям'я Бачынскіх, усё гэта сваякі. Не здарма нам людзі кажуць, вот што значыць сваякі. Прытанцоўваюць. Мне здаецца, вось эта сям'я, яны, калі та больш лірычная, такая, выхавана ў такіх традыцыях беларуска выканання песен, такіх журботных, такіх пяшчотных, лірычных, то это, мне здаецца, больш яны такія, жартоўныя, такія з падтанцоўкамі. Беларусам больш патрэбна такіх песен спяваць, таму што тады жыццё весялей, тады больш настрояў. Як прыказка такая, я ўжо гаварыў там, што плакаў я плакаў, а Богу быў аднакаў. А пачаў танцаваць, пачало шанцаваць. Таму вось это адносіцца да выканання такіх песень. Я жадаю ім поспехаў таксама. Сям'я Скоранавых, Шуміліна Віцебскай вобласці, сям'я чароўных музыкаў, якія пакарылі нас незвычайна прыгожым і выключна ўзорным гучаннем цымбалаў. Мы ўбачылі, што сапраўдныя музыкі не толькі ўмеюць выдатна граць на інструментах, але і спяваць беларускія песні. Ну што, таксама унікальна, але гэта в асноўным інструментальная музыка. Тут, мне здаецца, ім будзе вельмі складана, таму што яны такі упор на інструментала, патрэбна спяваць, таму што, ну, неяк так усе прывыклі, што вакальна-інструментальны такі павінен быць калектыў. На одних цимбалах зеркально так. І молодь займаецца. Самае цікавае, што моладзь таксама займаецца этим. Глядзіце, колькі маладых выканаўцаў на народных інструментах у сям'і. Это вельмі прыемна. А зараз мы адпраўляемся да наступнага члена журы і паслухаем яго меркаванне. Іван, я нават уявіць баюся, наколькі моцна хвалююцца нашы удзельнікі-канкурсанты. Хвалююцца ўдзельнікі, хвалюемся і мы, і разам з намі хвалюецца Тацяна Лазоўская. Тацяна Лазоўская, салістка заслужанага калектыва Рэспублікі Беларусь, ансамбля народнай музыкі «Бяседа» нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Тацяна Лазоўская, як і ўсе ўдзельнікі «Бяседы», шчыра аддадзеная беларускаму фальклору і выдатна валодае навыкамі народнага выканальніцтва. Песні і танцы для яе гэта не прафесія, а лад жыцця. Стукнула, грукнула на дварэ. Сям'я Еўдакімовіч з вёскі Забалоце, што ў Асіповіцкім раёне Магілёўскай вобласці, займае асобнае месца сярод нашых удзельнікаў, бо яна не толькі спявае, але і актыўна займаецца вывучэннем і выкананнем беларускіх танцаў. Яны прымаюць актыўны ўдзел у разнастайных конкурсах па ўсёй Беларусі і з задавальненнем гастралююць за яе межамі. Черный ворон, друг ты мой залетный, где летал таки далеко. Я боги, боги, ты принес нам черный ворон руку белую с кольцом. Ну и, конечно же, не оставила меня равнодушным команда Участников семьи Евдокимовича. Видно, что здесь Наталья такая ветливая господынька, настолько такой щедрый стол. Они и поют, и танцуют. И очень хотелось бы отметить, что танцы у них такие зажигательные, просто постановочные. Не сиди на печи, ты не псуй кирпичи, ходи с нами поскочи, добрый танец толкачи. Труда здесь немерено, вложено души, но вместе с тем они справляются, и самое главное, они задействуют и шумовые инструменты, и гармошки, и такие танцы они ставят прекрасные. То есть атрибутика задействована вся наша колористика белорусская, национальная. Поэтому от всей души хотелось бы пожелать им удачи. Я сустрю калісьці чалавека з сівымі усамі ды ў лапцях, у кашулі выпаленай сонцем, з калтуном у светлых валасах. І за чаркай гутарцы няспешна я ў чалавека запытаў: Ой, братка беларус, чаму цябе сівы вус? Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, братка беларус, на руцэ мазоль, што гуз. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Хей, опа! Расказаў ён пра жыццё благое, ды пра свой нязвыкла сумны лёс. Всё у тым, што ў журбе і горы па жыцці ён цяжкі крыж свой нёс. І раптоўна сорамна мне стала, што ў душу лез я шкадаваў. Мог бы пра ўсё сам здагадацца, бо ў беларуса запытаў. Ой, братка беларус, чаму цябе сівы вус? Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, братка беларус, на руцэ мазоль, што гуз. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Хей, опа! Ой, братка беларус, чаму цябе сівы вус? Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, братка беларус, на руцэ мазоль, што гуз. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Эй, опа, оп, оп! Народная песня, она всегда будет жить в их душе и в душах наших зрителей. А я с огромным удовольствием буду желать им только удачи, удачи и победы. Ой, вы гости мои, гости, гости, любые мои. Сям'я Ціханоўскіх з вёскі Рачэнь Любанскага раёна Мінскай вобласці шчыра сустрэла гасцей добрым настроем і смачнымі стравамі. Уладзімір Аляксандравіч, галава гэтай сям'і, крануў душу выкананнем бабінай песні. Таточка белые ручки три, а мамочка и горькие слезы льет. Сваімі працамі з саломы і глыбокімі ведамі пра традыцыі сваёй мясцовасці. Я вот запомнил, что на дуге У іх была колокольчик тут во висел, а яна так вот неяк привязана была. Это до дуги першего коня, да? Першего коня, неразлучники вот эти были. Какие у них красивые дома, то есть это здесь и цветы, и самотканые рушники, и скатерти, то есть все самое лучшее белорусское, все традиции, все свои какие-то обычаи семья демонстрирует перед нами, я с огромным удовольствием наблюдаю за этим, и самое главное, очень приятно, что люди помимо этого еще вместе и поют, настолько сплоченность семейная, такая душевная атмосфера царит. Мой муженька, работешенька, мой муженька, работешенька, работал, работал, работешенька, работал, работал, работешенька. Поехал муж на мельницу, поехал муж на мельницу, позабыл, позабыл, позабыл мешки, позабыл, позабыл, позабыл мешки. А я млада, не ленивая была, а я млада, не ленивая была, не ленива, тороплива, все догадливая, не ленива, тороплива, все догадливая. Схвачу мешки, да займу бешки, схвачу мешки, да займу бешки, да заим, да заим, да займу бешки, да заим, да заим, да займу бешки. Поехал муж поле орать, поехал муж поле орать, позабыл, позабыл, позабыл рало, позабыл, позабыл, позабыл рало. А я млада, не ленивая была, а я млада, не ленивая была, не ленива, тороплива, все догадливая, не ленива, тороплива, все догадливая. Схвачу рало, да за ими драло, схвачу рало, да за ими драло, да за им, да за им, да за ими драло, да за им, да за им, да за ими драло. Это такая уникальная семья. Здесь настолько взаимосвязь музыки, песни, и именно что сердца у них бьются в унисон от профессионализма, и именно роднит их и белорусская музыка, и наша песенная культура, а также в репертуаре вот они поют песни, у них и казачьи песни, и шуточные, и обрядовые. То есть музыкальная шкатулка пополняется, можно сказать, с каждым днем. А зараз мы прапануем вам меркаванне яшчэ аднаго члена нашага журы, Гладкай Валянціны Фёдораўны. Цікава, каго адзначыла яна і хто прыцягнуў яе ўвагу. Гладкая Валянціна Фёдораўна, заснавальніца і нязменны мастацкі кіраўнік заслужанага аматарскага фальклорна-этнаграфічнага ансамбля «Неруш». Валянціна Гладкая – чалавек, шчыра адданы сваёй справе. Яна рупліва збірае і працуе над сістэматызацыяй народных песень, абрадаў і звычаяў. Сябры дарагія, што я вам хочу сказаць? Мне вельмі падабаецца сям'я Мікіціч з вёскі Спорава. Говорят, что я мала, да удала. Я своим курносым носом семерых с ума свела. Треба книжки читать. Маму называют профессор фольклорных наук. Сям'я Мікіціч, вёска Спорава Бярозаўскага района Брэсцкай вобласці, сям'я, чатыры пакаленні якой сабраліся за адным сталом, каб прадэманстраваць свае самыя лепшыя якасці. Съела же я полтора вала. Гасціннасць, шчодрасць, пачуццё гумару і таленавітасць – усё гэта пры сям'ю Мікіціч. А я козу дою, а вона ж ногою, а я її кулаком, да провались ти з молоком. Але песні гэтай сям'і, іх самабытнасць уразілі яшчэ больш. Гляди, сваночка, моє дитя, як своє. Гляди, сваночка, моє дитя, як своє. Такой сивой даўніной повеяло. Яны, я вось гляджу, яны проста цудны калектыў. Чатыры пакаленні, сапраўдныя натуральныя касцюмы. І такі вялікі такі стол, як яны цудоўна з гэтай печачкі дастаюць усё. Это просто як некалі ў казках пісалі, скатерть-самобранка. Вот. Настольнік такі свой зрабілі. І просто стравы такія, і мёд, і пасека. І потым глядзіце, як яны на дыялекце спяваюць свае родныя песні. Сваха свасі хорошу честь видає. Сваха свасі хорошу честь видає. Сваха свасі навік дочку отдає. Сваха свасі навік дочку отдає. Гляди, сваночка, моє дитя, як своє. Гляди, сваночка, моє дитя, як своє. Коб не стояла темної ночі под окном, щоб не стояла темної ночі под окном, щоб не втирала дробний сльозочок рукавом, щоб не втирала дробний сльозочок рукавом, щоб не була под повіточка за хатку, щоб не була под повіточка за хатку, щоб не була сусідочка за матку, щоб не була сусідочка за матку. Это вельмі цудная песня, вельмі. Яна прыносіць такую асалоду, калі это глядзіш. Гэта, дарэчы, не ўсюды ў нас захавалася. Яны сказалі, што ведаюць амаль 300 прыпевак. А гэта такі цуд. Хоць прыпеўкі это і больш позні час яны з'явіліся, это не такія старадаўнія, як вясельны кусок у іх. Але гэта цэнна, таму што прыпеўкі ўсе такія далікатныя, без нейкіх брудот, а такія мяккія, цёплыя і смешныя адначасова. Гэта вельмі-вельмі цікава. Раздайтесь, разойдитесь, дайте ходику веселому народику. Раз, два, 300. Любила гармониста, а теперь никого, душа моя чиста. Выхожу и починаю першую начальную, я хочу развеселить головушку печальную. Ну і яшчэ я хочу сказаць, дарагія мае, што мне вельмі спадабалася сям'я Нядзвецкіх з вёскі Баравікі. Это таксама такая самабытная сям'я. Яна вялікая, яна, оказывается, разраслася на ўсё СНГ наша. Родня моя, родня, любовь моя и сила, даешь надею мне и вырастает крылы. Сям'я Нядзвецкіх з вёскі Баравікі Дзяржынскага раёна Мінскай вобласці вельмі таленавітая і рознабакова адораная. Подымалась я ранёхонька, умывалась я белёхонька. Мастацтва, музычныя інструменты, паэтычныя здольнасці – усё гэта разам з выканальніцкім майстэрствам пакарылі нашых вядучых. Якія ў іх цудоўныя песні, і якія яны ўсе таленавітыя. Паглядзіце, якія дзеткі. Яны і на скрыпцы іграюць, яны малююць прыгожа, яны вышываюць, а дарослыя. У мужчыны такія мастакі, я просто такія карціны, я думаю, што яны вельмі можна і прадаваць іх нават. А які падворак у іх, паглядзіце, якія цветнікі, кветак. Хіба людзі, якія не маюць за душой чаго-то добрага, будуць такія вот кветкі садзіць і любавацца на іх кожны дзень. Я сама люблю это ўсё, і таму мне вельмі цікава, што знаходзіш такіх людзей, якія, ну, духоўна табе блізкія. Вось, ну што я магу сказаць, а якія спевы ў іх, якія песні. Вось «Зялёная вішня з-пад кораня выйшла». Некалі моя мама яе спявала. Зялёная вішня з-пад кораня выйшла, не дай мяне, мама, дзе я не прывышна. Не дай мяне, мама, дзе я не прывышна. Ты думаешь, Ведаеш, мама, што я тут паную, прыйдзі, падзівіся, як я тут гарую. Прыйдзі, падзівіся, як я тут гарую. Ой, выйду на долю і гляну на долю, вары, мама, вячэру, на маю долю. Вары, мама, вячэру, на маю долю. Вячэраць варыла ні многа, ні трошкі, няма табе, доню, ня міскі, ня ложкі. Няма табе, доню, ня міскі, ня ложкі. Я й ложку добуду, я й миску добуду, с тобой, моя мама, вячэраць буду. С тобой, моя мама, вячэраць буду. Паглядзіце, які ў іх рушнік. Просто 150 гадоў, да просто хаваюць і перадаюць з аднаго пакалення ў другое. Да гэты рушнік, ён звязвае ўсе пакаленні ў сям'і. Гэта выдатна просто радуе душу. Сябры дарагія, ўсе сем'і просто цуд. Але вот мне бліжэй падалося да майго сэрца сям'я Нядзвецкіх і Мікіціч. Я б хацела ў дзіме папрацаваць, сустрэцца яшчэ раз, паглядзець на іх. Мне здаецца, што это будзе вельмі-вельмі цікава. Але я яшчэ раз падкрэсліваю, што ўсе сем'і проста унікальныя. Таму я дзіўлюся на тое, што ў нас у Беларусі ёсць. Усе члены нашага журы вельмі розныя, але іх аб'ядноўвае любоў да беларускай народнай песні. Пра сваё меркаванне і пра сваю любоў да беларускай песні распавядзе Олег Мікалаевіч Елісеенкаў. Олег Мікалаевіч Елісеенкаў, заслужаны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь, адзін з самых яркіх прадстаўнікоў беларускай эстрады, таленавіты кампазітар, які напісаў для беларускіх артыстаў сотні хітоў, якія сталі народнымі. Приятно, что люди представили свои песни, которые они написали. И видно, что они это делали с энтузиазмом. Видно, что делали с удовольствием. И вот эта радость творчества, мне кажется, она присутствует в этих песнях. Але ж еще не придумали тае хусты, каб мне ляхавіцкую Лявонісе завязать вусны. Сям'я Піш з вёскі Навасёлкі Ляхавіцкага раёна Брэсцкай вобласці запомнілася гарэзлівым і бойкім вобразам гаспадыні Тацяны. Ляхавіцкая Лявоніха і яе сям'я радавалі незвычайнымі аўтарскімі і народнымі песнямі. Тут жа хапае гармонь, сядзіць нешта. Кажу, колькі можна? Кажу, не, чакай, зараз нешта атрымаецца. Семья Пищ мне лично понравилась еще и тем, что обратилась к творчеству замечательного поэта Леонида Прончака. И у Леонида много песен написано. Это замечательный поэт, автор множества хитов. Даже открою секрет, где-то в 90-е годы мне тоже с ним довелось сотрудничать, поэтому я Леню хорошо знаю. И правильно выбранный текст, вот правильные стихи. Где была моя колыска, песнями заманена, засталась только вишня, вишня мамина. Я весной сюда приеду, за стекла брата. чаю. Калі сонейка улетку да садоў прываблена, жменькай вішань пачастуеш, вішня маміна. Ну, а восенню, як летам, халадамі спалена, не праплачаш лісцем жоўтым, вішня маміна. Маміна вішня, маміна вішня, маміна вішня плакучая, сэрца маё растрывожыш заўжды, горкай слязою пякучаю. Сэрца маё растрывожыш заўжды, горкай слязою пякучаю, горкай слязою пякучаю. Мне думается, что все-таки здесь есть в большей степени влияние еще эстрадной современной песни, помимо народных интонаций, поэтому она такая получилась народно-эстрадная или эстрадно-народная, с моей точки зрения. Но, тем не менее, это искренняя песня, это песня, которая должна тронуть зрителя, поэтому музыкальным семьям хочу пожелать радости творчества, радости встречи со своим зрителем. Радзіна танцуе, жартуе, спявае і вас да сябе запрашае. Сям'я Клімовіч з вёскі Новіны Бярэзінскага раёна Мінскай вобласці самая шматлікая ўдзельніца нашага праекта. З родам насяжуся, мёду я нап'юся, мёду я нап'юся, ды нагаваруся. Я ж так рада, уся моя радзіначка сабралася. Яны не толькі гасцінна сустрэлі нашых вядучых за шырокім сталом, але і паведамілі вельмі цікавыя звычаі і абрады свайго рэгіёна. Яны спявалі так, што і Іван Іванавіч, і Ларыса не стрымаліся, каб не станчыць і не падспяваць. Ой, не ешьте, девки, сала, а то хлопца будет мало. Замечательная семья Климович из Новинов. Мне кажется, что эта семья может служить примером для участников проекта нашего и для потенциальных участников следующих проектов тем, что, во-первых, эта семья не только поющая, но и многочисленная. Понимаете, всегда хочется видеть большие семьи. И большие семьи, где традиции передаются из поколения в поколение. Когда мы видим, скажем так, в этом семейном ансамбле три поколения участников, это не может не радовать. Но мне очень понравилась девочка. Девочка, которая, во-первых, имеет замечательный голос, она имеет обаяние, ну и просто красавица. На нашей улице пячется шкварица. Ой, лука моя, лука, ты зеленая. Весной девки сукнытку, синяя зеленая. Ой, лука моя, лука, ты зеленая. Синяя зеленая, а сверху червоная. Ой, лука моя, лука, ты зеленая. А на нашем погоне хлопцы пасут когони. Ой, лука моя, лука, ты зеленая. Воронец коня пасе, девка по воду иди. Ой, лука моя, лука, ты зеленая. Девочка, паненочка, пасла свое ведерочко. Ой, лука моя, лука, ты зеленая. Пасла свое ведерочко, напои моего коня. Ой, лука моя, лука, моя, ой, лука моя, лука, ты зеленая. И когда начинает петь, такое ощущение, что светит солнышко. Поэтому я хочу поздравить эту семью с тем, что она принимает участие в этом замечательном проекте. Вы знаете, хочу добавить, что эту замечательную семью Климович я бы хотел видеть в следующем этапе нашего проекта «Хата на хату». Семья Сахонь покорила своей веселостью. Полька залихацкая. Полька молодецкая. Полька не французская. Наша белорусская. Аптымізм, добры настрой і цёплыя сямейныя адносіны адчуваліся кожную хвіліну. Идите у народ, идите в школы, у вёску, спявайце, поднимайте эту песню, как гучала. Ой, летели вы все страду, замутили речную воду. Але ж, ну вот просто не могла стрымацца, каб вот не хоть трошки подспяваць. Менавіта ў гэтай сям'і нас сустрэў самы малады ўдзельнік нашага шоу. На момант здымак праграмы яму быў толькі год. Семья Сахонь, Лидский район. Вы знаете, очень хорошее впечатление. Вообще вы мне очень понравились своей какой-то основательностью. Мне кажется, что в вас есть порода, и это видно и сказывается на всем, к чему вы прикасаетесь. И таким, может быть, визуальным подтверждением является ваш домашний музей музыкальных инструментов. Ведь не только должна возникнуть потребность и идея создать такой инструмент, но их найти, выпистывать, скажем так, привести в нормальное состояние, хранить и, надеюсь, приумножать. Фамилия близкая, он чернявый, я белява, будет пара кучерава. Ой, летели мы все с броду, замутили речную воду. Ой, летели мы все с броду, замутили речную воду. Несмотря на то, что все-таки молодые мамы у вас лидируют по вокалу, по соло, я бы все-таки больше внимания и отдал бы и своих симпатий Лидии Сахонь, бабушке, которая, мне кажется, вот дала всем эту струю, дает ее еще и еще. Она, видно, что является стержнем, тем человеком, который все это аккумулирует и передает другим поколениям. Ну и самый юный участник, это, конечно же, вне сомнения, будущая звезда вашей замечательной семьи. Поэтому очень бы хотелось видеть все поколения семьи Сахонь в следующем этапе проекта «Хата на хату». Паважаныя сябры, усе члены нашага журы ўжо пазнаёміліся з нашымі удзельнікамі, адзначылі для сябе моманты, якія ім спадабаліся, якія іх уразілі. Я не ведаю, як яны змогуць выбраць, хто ім спадабаўся найбольшым чынам, але зразумела, што «Хата на хату» гэта перш за ўсё конкурс. Кацярына, з твайго дазволу я адкрыю канверт, і мы пазнаёмім тэлегледачоў з нашымі ўдзельнікамі. Калі ласка, Іван, адкрывай, а я тады пачну чытаць. У першым музычным конкурсе сыдуцца сям'я Клімовіч, вёска Сямурацы Жыткавіцкага района Гомельскай вобласці. Дай покличу роду далекого. І сям'я Бачынскіх, пасёлак Юбілейны Вокавыскага района Гродзенскай вобласці. Хлеба всем вам, и до хлеба счастья всем вам, аж до неба на здоровье. Працягваюць барацьбу сям'я Ціханаўскіх, вёска Рачэнь, Любанскі раён, Мінская вобласць. Пойду вечером к милому, чтобы завел мяне до дому. Раз, два. І сям'я Юдакімовіч, вёска Забалацце, Асіповіцкі раён, Магілёўская вобласць. А ў кароўкі кроты рожкі, а ў кароўкі кроты рожкі, яна выкале ведзьме воч. Наступныя нашыя удзельнікі – сям'я Нядвецкіх, вёска Баравікі Дзяржынскага раёна Мінскай вобласці. Прачынаецца з гоманам вёска, ёй на працу збірацца пора. І сям'я Мікіціч, вёска Спорава Бярозаўскага раёна Брэсцкай вобласці. Вёскаю ішла, коніка вяла, за грыву дзяржала, на хлопца маргала, ох-ха-ха-ха. Працягваюць спаборніцтва і завяршаюць сям'я Сахонь, пасёлак Маладзёжны, Лідскі раён, Гродзенская вобласць. Чарнявая, ды бялявая, трэця руса кучаравая. І сям'я Клімовіч, вёска Новіны, Бярэзінскі раён, Мінская вобласць. А ў першым музычным батле сыдуцца сям'я Бачынскіх, пасёлак Юбілейны Ваўкавыскага раёна Гродзенскай вобласці, і сям'я Клімовіч, вёска Сямурацы Жыткавіцкага раёна Гомельскай вобласці. Якія выпрабаванні чакаюць удзельнікаў нашага шоу, хто каго пераспявае і чым сем'і будуць здзіўляць паважанага члена журы, народнага артыста Беларусі Анатоля Іванавіча Ярмоленко. Даведаемся ў наступнай праграме. Мы хочам выказаць шчырую падзяку ўсім сем'ям, якія не прайшлі ў наступны этап нашага конкурсу. Дзякуй за вашу шчырасць, дзякуй за вашу шчодрасць, дзякую вам за беларускую песню. А на гэтым сёння ўсё. На наступным тыдні мы зноў сустрэнемся ў фальклорным шоу «Хата на хату». Спявайце разам з намі, спявайце са сваімі роднымі, спявайце кожны тыдзень, спявайце кожны дзень. Да новых сустрэч і да новых песень!